Мало хто паспрачаецца. У горадзе павінны хадзіць транспарт, у якім не сорамна ездзіць і самім гараджанам, і гасцям, і турыстам. Аднак апошнім часам незадаволеных якасцю перавозак становіцца ўсё больш. Як правіла, пасажыры не ў захапленні ад састарэлых газеляў. Они трясутся, разваливаются. Внутри тоже все в дырках. Водители ездят, но лихачат. К сожалению, хотелось бы, чтобы поаккуратнее. Гарвыкамкам сумесна з гарадскім аддзелам транспарту, брыгадзірамі маршрутных ліній, транспартнай інспекцыяй і ДАІ абмеркаваў прапановы па паляпшэнні якасці паслугу маршрутных таксі. Свыше 12 лет на сегодняшний день из 424 автомобилей 260. Соответственно, конечно, их уже надо обновлять, и предложено, в том числе и согласовано с нашими бригадирами маршрутных линий, о том, что это необходимо делать. Таксама будуць аптымізаваны маршрутныя лініі. З дылерамі расійскіх і еўрапейскіх кампаній будуць весціся перамовы аб магчымасці набыцця аўтамабіляў у лізінг. Набыўшы новае, неабходна пазбавіцца ад старога. Спісаныя маршруткі атрымаюць другое жыццё ў раёнах. Своеасаблівай фішкай стане адыход ад звыклага жоўтага колеру. Мы хотим, чтобы новые маршрутные такси были либо белого цвета, либо синего, то есть под цвет нашего герба, под цвет нашего флага города Бреста. Тем более мы идем к празднованию тысячелетия нашего города Бреста, и мы должны быть как минимум на высоком уровне именно в транспортных услугах. Інтэрвал руху плануецца паменшыць з 8 до 6 хвілін, а графік працы вадзіцеляў зрабіць разрыўным. Якаснае абслугоўванне пасажыраў і прэзентабельны знешні выгляд транспарту – адзін з аспектаў, які складае станоўчы імідж будучага горада-юбіляра. Дзіяна Мішчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».